нават сябры. Віншуем усіх з апошнім днём канікул. Ванечка, ты лічыш, што сёння святочны дзень? Вядома, што так. І ты, Лесік, так лічыш? Вядома. Хлопчыкі, я вас не разумею. Чаму? Сёння сапраўднае свята. А мне трошкі сумна. Навошта сумаваць? Ну цяпер кожную раніцу трэба рана ўставаць, на заняткі хадзіць, домашнія заданні рабіць, настаўнікаў слухаць, усё запамінаць. Гэта ж цудоўна. Ой, ну што тут цудоўнага? На канікулах я з самай раніцы да вечара гуляла з сяброкамі, а цяпер мы зможам убачыцца толькі пасля уроку. Затое кожны дзень мы будзем даведвацца пра новае, штосьці цікавае. А мне вельмі хочацца ўбачыць, хто як змяніўся за лета. Лічыш, што не пазнаеш сваіх сяброў? Можа і такое стацца. Ой, быць такога не можа. Яшчэ як можа. Звычайна летам дзеці хутка растуць. Хтосьці паспее значна вырасці, а хтосьці не вельмі. Ой, і праўда, многія мае сябры за лета змяніліся. У маёй лепшай сяброўкі зубкі пачалі мяняцца. І ў яе такая цудоўная усмешка атрымліваецца. Усе канікулы нашы сябры былі ў розных кутках. Хто ў бабулі ў вёсцы, хто ў дзіцячым лагеры, хто пабываў у замежжы. І гэта так цудоўна абмяняцца ўражаннямі. Ой, і ў мяне ёсць што расказаць сябрам. У мяне столькі цікавага падчас летніх канікул адбылося. А давайте сёння у нас будзе дзень сустрэчы сяброў. Цудоўная ідэя. Домашніх заданняў пакуль выконваць не трэба. Часу для прагулак многа. І для ўражанняў таксама. Тады я прапаную зараз для ўсіх сяброў паказаць цікавы мультфільм. Сябры, давайте глядзець. А нашы гледачы час на канікулах не гублялі. Яны з сябрамі гулялі і падарожнічалі. Кожны выпуск «Добраранка» глядзелі. І адказвалі на ўсе нашы пытанні і віктарыны. І не толькі даслалі нам лісты, але і прыгожыя малюнкі зрабілі. Дзяўчынка Даша даслала нам відэапытанне пра аднаго вельмі цікавага жыхара зямлі. А давайте нагадаем гэту разважалку. Я вам загадываю каком-то животном. Это животное живет в море. Оно может обходиться и с воздухом, и без воздуха. Она рождает детей из живота, а не из икры, как остальные рыбы, и кормит их молоком. У него то ли голова с половиной телом, то ли тело с половиной головы. У него на животе есть дырка, через которую проступает фонтан. Оно самое большое животное, даже, наверное, млекопитающее в мире. Ну что, догадаетесь, кто это такой? Заданне было даволі складанае, але ўсе гледачы з ім цудоўна справіліся. І даслалі вельмі прыгожыя малюнкі і адказы. Так зрабіла Саша Рудкоўская з гарадскога пасёлка гарадзішча Баранавіцкага раёна Брэсцкай вобласці. На малюнку Сашы вялікі акіян з яго жыхарамі. І гаспадар акіяна блакітны кіт. Ён плыве, а ўсе рыбкі, якія яго сустракаюць, вітаюцца з ім. Саша Рудкоўская вялікая малайчына. Разам з малюнкам яна даслала нам ліст, у якім падрабязна напісала, якіх памераў дасягае блакітны кіт. А аказваецца, блакітны кіт важыць як 30 слоноў. Ух ты, вось гэта кіт! Яму і акіяна можа быць мала. Саша Рудкоўская такую цікавую інфармацыю пра кітоў знайшла. А ў канцы свайго ліста Саша напісала: «Я люблю добраранак». Ой, дзякуй табе, Саша. Будзем чакаць яшчэ такіх прыгожых малюнкаў і змястоўных лістоў. Яшчэ адзін прыгожы кіт нам усміхаецца з малюнка Сафіі Ялоўскай з Гомеля. Ой, на малюнку Сафіі усміхаецца нават Соняйка. Дзяўчынка піша, што вучыцца ў гімназіі нумар 10. Вельмі любіць маляваць, танцаваць і зараз вучыцца іграць на фартэпіяна. А яшчэ ў лісце Софія напісала, што цудоўна адпачнула ў бабулі на канікулах. Цяпер з цудоўным настроем Софія пачне новы навучальны год. І будзе вучыцца на выдатна. І я пастараюся вучыцца толькі на самыя вышэйшыя адзнакі.
Цяпер, калі мы будзем праходзіць у школе самых вялікіх жыхароў зямлі, гледачы «Добра ранка» адразу дадуць самы падрабязны адказ. Таму што яны добра ведаюць. Самы вялікі на планеце блакітны кіт. Сябры, а як бы вы павіталіся з кітом пры сустрэчы? А дзе гэта мы можам сустрэцца? У зоопарку яго дакладна не сустрэнеш. У акіяне, напрыклад. Не, мне больш падабаюцца кіты на малюнках, якія даслалі нашы гледачы, ці на старонках энцыклапедыі. Кася, а ты б хацела ўбачыць гаспадара акіяна на свае вочы? Ой, мне б хацелася, але гэта страшнавата. Нездарма ў адной вядомай казцы яго называюць «Цуда-юда рыба-кіт». Сябры, а вы ведаеце, пра якую казку зараз гаворыць Кася? І хто яе аўтар? Ты, хто яшчэ не чыталі такую, спытайцеся ў бацькоў і абавязкова прачытайце. Праз некаторы час падзелімся ўражаннямі. А зараз самы час глядзець мультфільм. Лесик, а ты куды свой камп'ютар дзел? А навошта ён табе? Ну, хачу пацікавіцца, ці ўсюды школы такія ж, як і ў нас. А якія яшчэ могуць быць? Дзеці прыходзяць у школу, а настаўнікі дзеляцца з імі сваімі ведамі. А потым настаўнік правярае, як вучань засвоіў тое, пра што гаварылі на папярэднім уроку. Толькі будынак школы можа адрознівацца. Так, дзесьці гэта маленькі домік, а ў вялікіх гарадах дзеці ходзяць у вялізныя школы, дзе вучацца адразу больш за 1000 вучняў. Гэта я і без вас, хлопчыкі, ведаю. Тады што табе не зразумела? Ці ёсць школы, дзе не настаўнікі вучаць дзяцей, а дзеці настаўнікаў? Я пра такія ніколі не чуў. Кася, тады раскажы, які урок у такой школе магла б весці ты. Ну, зараз, дайце падумаць. Касе доўга прыйдзецца думаць. Чаму яна можа навучыць? І мне вельмі цікава. Так, слухайце і записвайцеся на мае урокі. А іх многа будзе. Ну, вядома. Напрыклад, я запрашу ўсіх на урок «Усё дагары нагамі». На які? Скажы яшчэ, што на тваім уроку прыйдзецца стаяць на галаве. А гэта як захочацца. І ўсё, што захочацца, можна рабіць наадварот. Растлумач, калі ласка, як гэта? Ну, напрыклад, я гавару «Разгарніце падручнікі», а ўсе мае вучні іх закрываюць. Я выклікаю кагосьці да дошкі, а ён пад партай хаваецца. Ха-ха, весела будзе. Эу, што гэта з вамі? Чаму вы зусім не вясёлыя? Не будзеце на мае заняткі запісвацца? Не будзем. А чаму? Не спадабалася моя ідэя? А таму што у цябе атрымліваецца нейкая школа неслухаў. Ну і што з таго? А тое, што пасваволіць можна пасля заняткаў, а за партай трэба веды лавіць. А як іх лавіць? А хто як умее? Рукамі можна? І вушамі. Вушамі? О, гэта мне падыходзіць. У мяне вушкі доўгія, любыя веды цудоўна зачэпяцца. Толькі глядзі, каб веды ў адно вуха не ўляталі і тут жа праз другое не выляталі. Ой, тады одно вуха трэба закрыць. Ваня, дапамажы, калі ласка. Ой. Так будзе добра? О, цудоўна! Цяпер ні адна разумная думка не вылеціць з маёй галавы. Можаце гаварыць што-небудзь разумнае, геніяльнае. Можа, мультфільм паглядзім? Я не супраць. Кася, а ты? Я? А што я? Самая лепшая ранішняя ідэя падарыць усім сябрам цудоўны мультфільм. Вы на гадзіннік паглядзіце. Час дамаўляцца пра наступную сустрэчу. Сябры, а яна адбудзецца ў панядзелак зранку. У нашым добраранку! Не проспейте! Эй, ветер, где ты? Лети, тебя зову. По всем предметам взрослеют люди и забывают сказку свою. Но облака издалека прилетают.
все происходит вдруг. У-у-у-у. У-у-у-у.